Выпаленыя датла пусткі – усё, што застаецца ад маляўнічых краявідаў у поймах самых буйных і прыгожых палескіх рэк. Піна, Прыпяць і Ясель дастрачваюць цэлыя экасістэмы на сваіх берагах. Вось і гэта частка тэрыторыі непадалёк ад вёскі Кюпяцішчы пацярпела ад пажару, што шугаў тут з нядзелі. Загінула не толькі мясцовая флора. Спаленымі жыўцом аказаліся птушыныя кладкі і цэлыя вывадкі дробных звяроў. У выніку агонь знішчыў гектары зямлі, толькі цудам не дайшоў да бліжэйшага леса. А вось 24-му кварталу сошненскага лясніцтва, што знаходзіцца непадалёк ад вёскі Грады, так не пашанцавала. Полымя паспела істотна прабяжацца па лясной падстилцы. Мы видим цену беспечности даже в этом месте, в Сошненском лесничестве. Кто-то, может быть, рыбачил, может быть, кто-то по другим причинам. Где-то бросил окурок, и гектар леса практически не бывало. Для таго, каб занялося полымя, насамрэч дастаткова толькі адной іскры. Пераўтварыць невялікае ўзгаранне далей у вялікі пажар дапаможа ветер і небывалая сёлетняя сушына. Я даже такого и не припомню. Казалось, в прошлом году уже хуже быть не может. Но в этом году Всевышний решил проверить на прочность нашу лесную охрану уже по-настоящему. 20 лясных пажараў за мінулы год на больш чым 20 гектарах зямлі. Гэта сапраўды многа, кажуць у пінскім лясгасе. Дынаміка ідзе на павелічэнне. Віной таму людская бестурботнасць. Менавіта чалавек збольшага губіць усё жывое вакол сябе. Первый пожар в прошлом году был зафиксирован 4 апреля. В этом году уже произошло 4 случая пожара. Первый пожар возник еще более ранее, 26 марта. У выніку надзвычай вогненебяспечнай сітуацыі, якой ужо прысвоены 4-й перадапошні клас небяспекі, Міністэрства лясной гаспадаркі прыняло рашэнне аб забароне наведвання леса на тэрыторыі 44 раёнаў краіны. У спісе аказаліся і 12-16 раёнаў Брэшчыны, якія знаходзяцца ў зоне павышанай рызыкі. Парушэнне забароны можа абярнуцца штрафам у памеры 25 базавых велічынь. Акрамя таго, унутры ведомства выйшаў прыказ аб узмацненні дзяжурства дзяржаўнай лясной аховай. Падвоеная колькасць яе супрацоўнікаў цяпер будзе нести службу з 8 ранку до 9 вечера. Тетяна Будгусаїм, Анастасія Цикун, Олександр Дяченко. Телерадіокомпанія «Брест».